Добрый дзень, гэта канал Свабода Прэміум, тут Ганна Соусі. Новы выпуск перадачы «Толькі жанчыны», у якім мы пагаворым пра парушэнне заканадаўства супраць удзельніц мірных маршаў. І сённяшняя удзельніца – гэта адвакатка Тацяна Лішанкова, псіхолог і псіхатэрапеўтка Вольга Андрэева і жанчыны, якія трапілі за краты, нягледзячы на тое, што маюць непаўнагадовых дзяцей, журналістка Яўгенія Доўгая і спадарня Ілона. Добрый дзень, добрый дзень. Добрый дзень. Больш за 100 дзён пратэстаў паказалі, што жанчын гэтак жа затрымліваюць, збіваюць і знявольваюць, як іх мужчын. На пачатку было крыху іншае, больш мяккае стаўленне да жанчын у мірным пратэсце, але на працягу 3 месяцаў паступова змянялася, і мы бачым, што яно практычна такое жорсткае, як і да мужчын. Бо сядзяць цяпер у турмах і цяжарныя, і жанчыны з непаўнагадовымі дзецьмі. Спадарня Тацяна, я найперш да вас звяртаюся. Які парушэнні заканадаўства ў дачыненні да ўдзельніц мірнага маршу ці да жанчын, якія былі затрыманыя, нават калі не з'яўляліся удзельніцамі мірнага маршу, вы цяпер сутыкаецеся? І гэта норма, ці все ж выключэнне? Скажем так, я не думаю, што ёсць нейкая статыстыка наконт парушэння менавіта правоў жанчын. Таму казаць пра нейкія нормы ці выключэння, напэўна, немагчыма. Я могу сказаць, што так, я сутыкалася з парушэннем правоў маіх кліентак, але гэта не было звязана з гендэрнай прыналежнасцю. Гэта, хутчэй, былі нейкія агульныя праблемы, якія тычацца як жанчын, так і мужчын. Што тычыцца менавіта умоваў утрымання, напрыклад, у ІЧУ, у ЦІПе, то тут, канечне, ёсць пытанні з пункту гледжання, у тым ліку дыскрымінацыі ў дачынення да жанчын. Іншая праблема, якая існуе, гэта наяўнасць саміх хібаў у самім заканадаўстве Рэспублікі Беларусь. То бок, напрыклад, у адпаведнасці з КАП немагчыма прызначыць адміністрацыйны арышт жанчыне, у якой ёсць непаўналетняе дзіцё, ці дзіцё з інваліднасцю, ці цяжарнай жанчыне. А у той жа час ніякіх забаронаў для таго, каб затрымаць такую жанчыну, не існуе. Прычым па тых артыкулах, за якія на дадзены момант часта затрымліваюць, то бок удзел у масавых мерапрыемствах, пры затрыманні за здзяйсненне такога правапарушэння можна затрымаць на 72 гадзіны. І ў выніку атрымліваецца, што жанчыну з дзіцёнкам, в прынцыпе, можна затрымаць на час да 72 гадзін, але адміністрацыйны арышт ёй даць нельга. І ў выніку праз суткі, праз двое, амаль праз трое, жанчына выходзіць, у судзе атрымлівае штраф, і, адпаведна, тыя суткі, якая яна адсядзела, ніякім чынам немагчыма улічыць. Але гэта, на жаль, не з'яўляецца нейкім парушэннем заканадаўства, гэта праблема самога заканадаўства. Але практыка такая ёсць, што збольшага жанчын, калі даведваюцца пра непаўнагадовых дзяцей, адпускаюць яны 3-4 гадзіны, з таго, што я ведаю, прынамсі, у пастарунку міліцэйскім знаходзяцца, але ў некаторых выпадках все ж затрымліваюць. Ці бачыце вы, Тацяна, тут у якіх выпадках іх даўжэй трымаюць за чым некалькі гадзінаў проста адпускаюць? Не могу сказаць. Я не могу сказаць, што так, ёсць нейкая прычына, яўная прычына, па якой можна дакладна сказаць, чаму так атрымалася. Шчыра кажу, я не ведаю. Даведацца пра тое, што ў чалавека ёсць дзіцё, элементарна. То бок у нас, у супрацоўніка міліцыі ёсць магчымасць атрымаць інфармацыю пра кожнага з нас, атрымаць інфармацыю, дзе чалавек зарэгістраваны, ці ёсць яго муж ці жонка, ці ёсць у яго ці яе дзеці, і, адпаведна, даведацца, што ў затрыманай жанчыны ёсць непаўналетняе дзіцё, мне падаецца, гэта вельмі проста. Чаму у той ці ў іншай сітуацыі у такіх выпадках жанчыну не адпускаюць, я, на жаль, не магу сказаць. Яўгенія, мне пытанне да вас, вы якраз і прыклад, вы 3 дні правялі за кратамі, так і затрымлівалі вас на вачах вашай непаўнагадовай дачкі. Распавядзіце, як все адбылося. Да, меня задержали на 72 часа, это сделали в пятницу. Я шла с подарком для своей племянницы маленькой, у которой должен был быть день рождения на следующий день. У меня, получается, дом находится напротив остановки, и как раз шла моя дочка со школы, и мы с ней встретились. И отец дочки, и муж мой тоже был. И, получается,
около подъезда я уже заметила двоих подозрительных мужчин, которые подошли и сказали: Евгения Дмитриевна, я говорю, да, он такой, проедьте с нами в партизанский РУВД. Я говорю, вы представьтесь, пожалуйста. Мне представились, но удостоверение мне показали вот просто, ну, как бы очень быстро, и там невозможно было увидеть, правильно это фамилия или даже неправильно. И я в этот момент, и это было на глазах моей дочери, и я сказала, что вы как бы на глазах ребенка задерживаете, на что мне было сказано, что ну давайте не будем без этого вот всего, съездите на полчаса в РУВД, хотя я, в принципе, уже понимала, что очень выгодно вот так вот задержать в пятницу на выходные, что в понедельник был суд человека, чтобы человек посидел и максимально его как-то покатовать, скажем так. Вот, и я попросила взять теплые вещи, хотя бы потому, что на мне были тонкие вещи. Мне сказали, нет, мы просто на полчаса. Хотя, когда я приехала в партизанский РУВД, при этом мы ехали в одной машине, мой муж попросил сесть с нами вместе, чтобы они сели с ребенком к ним в машину. И довезли нас до РУВД, и там меня уже завели, а за забором остался муж вместе с дочкой. И в РУВД уже с меня сходу стали снимать все шнурки, украшения, еще не опрашивая меня вовсе. То есть я спросила, вы что, меня в ИВС повезете? Они мне ничего не отвечали, и при этом держали меня очень долго. И там был такой момент, когда уже было понятно, что меня повезут в ИВС. Я стояла около дежурки, куда звонят обычно родные, чтобы узнать, где их родные и все такое. И я услышала на громкой связи, как звонит мой муж и спрашивает, вы там 3 часа назад задержали мою жену Евгению, где она сейчас? И при мне, глядя мне в глаза, говорили, что ее здесь нет. На что я стала кричать, что не слушай его, я здесь, я здесь. Ну, впоследствии он сказал, что он этого не слышал. То есть это было абсолютно намеренно. Уже когда я приехала в ИВС, я увидела, что мои вещи некоторые не довезли. Женщина-надзиратель сказала мне раздеться, сняла с меня даже спортивный лифчик, который хоть что-то грел, в нем не было косточек, ничего не было. Сказала снять нижнее белье и приседать при ней. Вот. Дальше меня завели в камеру, в самую такую последнюю в коридоре, где не было ничего. Было жутко-жутко холодно. Не было ни матраса, ни подушек, ни одеяла, ничего. Отобрали также обувь. Вот. На что я объявила голодовку. И настолько было холодно, была температура плюс 13 градусов тогда в этот день, и примерно так же ощущалась она в камере. На следующий день мне привели сокамерницу Ольгу Шпарагу, философку, и чтобы как-то вот просто не умереть от холода, у нас осталось много газет от предыдущих постояльцев, и мы их стелили на эти железные нары и обнимали, чтобы хоть как-то согреваться друг с другом. Как-то так. Дякую, Евгения. Конечно, цяжкі досвід, асабліва калі мы записываем гэтую перадачу, літаральна за 30-40 хвілінаў таму стала вядома, што на 8 сутак арыштаваная моя калега Юлія Коцкая, журналістка, яна была затрыманая ў нядзелю. Мужчынаў, калегаў, журналістаў, які былі затрыманыя разам з ёй, адразу адправілі ў пастаронак, ёй зрабілі гэты перапынак на некалькі дзён, але тым не менш яна адпраўляецца за краты. Мы яшчэ пагаворым пра вашу гісторыю. Я хацела да Ілоны звярнуцца. Вас таксама затрымалі, вас моцна збілі, калі вы аказвалі дапамогу старой жанчыне. Ну і вы таксама былі за кратамі да суду, які прысудзіў штраф, так? Як я тут крыху апярэджваю Евгению, ёй таксама штраф у выніку пасля 3 сутак турмы прысудзілі. Як вы і ваша сям'я, Ілона, перажылі гэта? Гэта вельмі падрыхтавацца да такога вельмі цяжка, хаця ўжо 3 месяцы мы ведаем, што происходит ў краіне, якія справы, як затрымліваюць людзей, што робяць.
як бы кожны з нас не гатаваў сябе да такого, конечно, і сям'я вельмі хвалявалася. І я таксама у момент затрымання, канешне, я ў такой становішчы аказалась, калі я аказвала дапамогу сталай жанчыне і вызывала хуткую дапамогу. Я у той момент я даже не спадзявалася, што мяне будуць затрымліваць. Але людзі, якія выйшлі з мікрааўтобусам, яны не чапалі мяне. Калі бежалі, яны штурхнулі гэтую жанчыну, яна потеряла прытомнасць, і я абрацілася, калі яны звярталіся, гэтыя людзі, калі можна так сказаць, звярталіся ўжо да свайго мікрааўтобуса, я падышла і папрасіла аказаць таксама дапамогу, раз яны яе збілі. На што яны адказалі, што зараз яны адкажуць мне хуткую дапамогу, і пацягнулі мяне за шыю ў мікрааўтобус. Той момант было вельмі страшна, жахліва, але потым я супакоілась, я ўжо разумела, што мяне чакае. Забралі тэлефоны, адвезлі ў Раус, у мой Раус каля майго дома. Але я не чакала тое, што произошло на тэрыторыі Рауса. Меня гэты хлопец, які затрымліваў, ён падышоў, знайшоў мяне, падышоў і спрабаваў мяне, абраціўся ка мне, каб я легла тварам на капот аўтамабіля. На што я яму адказала, што ён неправамерныя требаванні да мяне прад'яўляе, я не буду іх выполняць. І тады ён пачаў мяне збіваць да таго момента, ён чакаў гэтага момента, калі я палажу, лягу тварам на капот. Ён біў па лицу, па шые, па нагам, зламалі мне ачкі. Але сцянулі сцяжкамі рукі. На гэтым скончылася, таму што відавочна ім было патрэбна з'язджаць за іншымі, таму ён пакінуў мяне. Не ведаю, чаму он вылічыў, што я каардынатарка, калі ў мяне ў заплечніку былі толькі медыкаменты, я ў той дзень аказвала дапамогу сталым людзям. І гэта, наверное, было самае жахлівае, таму што я ведала, што я не буду выполняць такія патрабаванні, але і не ведала, да якога часу ён будзе мяне збіваць. І ці астановіцца ён. Мне пашанцавала, ён спыніўся. Мабыць, калегі яго трохі як-то спынілі, я не ведаю. А ўжо ў Раусе там стандартныя працэдуры праходили, там ставіліся дастаткова, наколькі у данный час гэта магчыма, ставіліся дастаткова добра. Можна было і патэлефанаваць родным, і туалет хадзіць, і піць, то есть, все такія першыя замовы нашы, яны все дапамагалі. Колькі вы ў сукупнасці правялі за кратамі? Амаль што суткі. Ці падавалі заяву са скаргай на тое, што вас збілі? Заяву не подавала, я обратилась за медицинской допомогой ко мне, и там меня спытали, что здарылася, и я распавяла, яны гэта зафіксавалі. На данный момент я займаюсь постановлением, тое, якое моя судья, моего суда вынесла мне. Учора якраз была у суде, оставляла замову на мотивацыйную частку. Каб яны нам прадставілі. Абскарджваць збіраецеся, так? Так, таму што на тот момант, калі я аказвала медыцынскую дапамогу, каля мяне нікога не было.
Гэта былі звычайныя жанчыны, якія ішлі ў краму, і мне ў пратаколе пазначылі тое, што я шла ў калоне, дзе было 100 чалавек. Вось, аднак у маіх справах не вызначана ніякіх злачынстваў. Ось, і калі я спытала, так, а за што тады мяне затрымалі, калі ў маіх справах нет ніякага состава злачынства, на што ответили? Ну, трэба выбіраць іншыя месцы. Вот. Дякую, Ілона. Спадарня Вольга, я ведаю, што ваше знаходжанне ў міліцыі не было прыемным, але не было такім брутальным, як у Ілоны, як у Евгеніі. Вы пайшлі самі аўтазак, калі затрымалі вашага мужа на вуліцы, правялі там у састаронку дастаткова часу, і калі я чытала ваш аповед у Фейсбуку, мне найбольш уразіла, што жанчына-міліцыянт вам сказала: не бойтесь, вас не будуць біць. Вот у меня такое ёсць уражанне, што жанчыны б'юць, магчыма, все ж менш, чым мужчын, але па іх могуць біць значна больш жорстка, калі, напрыклад, пагражаюць дзяцей забраць. Такіх выпадкаў было ўжо шмат, так? Ці калі сапраўды жанчына з непаўнагадовымі дзецьмі за кратамі, а дзеці могуць адны ў гэты момант знаходзіцца. Калі цяпер цяжарная жанчына за кратамі, вот якое ваше было перажыванне ад траплення ў міліцэйскі пастаронак, і як вы гэту сітуацыю все ацэньваеце? Ну, я, конечно, ее оцениваю, вот то, что вот девушки рассказали, это просто ужасно, это катастрофично, да, вот то, что я послушала, 2 истории Евгении и Илоны. Моя история была немножко иной. Мы с мужем переходили в проспект Независимости с тем, чтобы на противоположную сторону, по Володарскому. Мы шли от Русского театра, мы только перешли по пешеходному переходу, подъехал этот микроавтобус с ОМОНовцами, они выскочили, и совершенно там людей было очень мало, там, ну, как перейти пешеходный переход, там человек 6, может быть, вот совсем мало людей. И они почему-то схватили 2 стариков, моего мужа и другого мужчину, которому 72 года, мы потом вместе оказались в этом московском РУВД, 2 таких седеньких старичка. И вот их повели в этот самый микроавтобус. Я подумала, что у моего мужа так много всяких заболеваний сердечных, я не брошу его, не оставлю. В общем, меня не забирали, я просто пошла за ним. Нас немножко повозили по городу, добавили нам до 9 человек, там были... Это Агния Лойка, которую вы знаете, там был директор детской художественной школы. Ну, кого поймали вот прямо на этом пятачке. Потом была еще немолодая супружеская пара, которые шли в столицу, торговый центр столицы, их прямо у дверей тоже схватили. И там тоже схватили мужа, а жена пошла за ним, зная тоже, что, знаете, пожилые пары друг другу таблетки могут иногда дать. То есть просто идешь, что понимаешь, что нельзя, там, может, скорую придется вызывать. И когда нас привезли, конечно, ОМОНовцы страшные, и это просто не люди. И я, конечно, мне было страшно, и мы все затаились, вот просто замерли, чтобы ни словом, ничем их не спровоцировать. Вот как Илона, она вела себя адекватно по-человечески, но они не люди, понимаете? Поэтому нужно затаиться, и чтобы просто не получить. И когда нас привезли в этот РУВД московский, нас развели, видимо, по этажам, и нас 9 человек, которые были вместе, на 4-й этаж в актовый зал. Мы там были первыми, потом ОМОН подвозил, и мне было даже интересно на них вблизи смотреть, на их лица. И я понимала, что вот командир этой небольшой группы, который привозил, это охотник. Это просто охотник за человеческими жертвами. То есть убить ему... То есть если эти солдаты, ОМОНовцы рядовые, это просто, солдаты натренированные ловить и там бить, да, то это просто психопат-охотник. Это просто страшный человек. Поэтому здесь лучше затаиться. И вот первое, что было, вот как сказали, до того, как у нас только спросили по фамилии и сразу начали вызывать на этот досмотр, на шмон, как они это. И мне она сказала, там 2 женщины были, одна составляла этот протокол, а второй Рая просто сидела. И она мне говорит: не бойтесь, вас бить не будут. Но я промолчала, я ничего не сказала, потому что сказать им спасибо, да, спасибо и за это, да, но я понимаю, что мои шутки будут не к месту, они могут их ненависть спровоцировать. Вот.
Но в целом я должна сказать, вот в этом московском РОВД, потом стало лиомоновцы, ну, в общем, там много людей потом подвозили, и были и молодые девочки, и студентки, и, ну, разного возраста, но мы 5 были самыми старшими. В нашем помещении, те, кто был, никого не били, вот при нас никого не били. В туалет тоже водили, в туалете можно было пить воду, кто хотел, вот, и... то есть не было какого-то такого насилия, ну, и они такими даже пытались прикидываться такими, ну, как бы вежливыми, я бы сказала. Но вся их вежливость закончилась, когда нас повели подписывать протоколы. И там уже было конкретное вранье, что мы были в какой-то группе людей, что у нас были лампадки, понимаете? То есть все равно вот есть вот этот конвейер, да, и на людей наплевать, и вранье, оно такое, как сказать, совершенно беззастенчивое. То есть без всякого там, без всякой совести, то есть готовый протокол в компьютере, туда просто наши фамилии добавляли, но ближе к вечеру, там этой женщине немолодой тоже ей стало плохо, ближе к вечеру мы там были 10 часов, с 12 до 22, естественно, с 8 утра без еды, вот. У меня тоже уже начинался приступ такой от голода, как человека, такого, по сути, с диабетом. Вот, и я потребовала еду, и мне дали там кусок хлеба и какой-то сыр. Ну, в общем, мне это помогло продержаться. И потом нам сказали, что, как они сказали, в силу вашего преклонного возраста, вас до суда отпустят домой. Вот этих пожилых, да, пенсионеров. Ну, преклонные так преклонные. Вот, потом у нас вот 5 откатали не только пальцы, но и руки, там, ну и выпустили нас на улицу. Вот 10 часов без еды, без нормальной воды, я не считаю нормальную питьевую воду из-под крана в туалете, и нас выпустили. Вот. И вы чакаете суду теперь, так? Да, теперь я жду суда, и то ли это будет только штраф, но я надеюсь, что суток нам не дадут, в силу того, что мы преклонного возраста. Вот. Но вообще это все было вот этот на конвейер посмотреть изнутри, это, конечно. Там было еще одно сильное впечатление. Одна женщина позвонила, у которой вот маленький ребенок, и она попросила позвонить домой, а трубку взял муж, и он стал отчитывать эту сотрудницу милиции, спрашивать ее фамилию, звание. И после она вырвала телефон, и они уже 2 впали в ярость. Они сказали: из-за вас, из-за таких нас преследуют, нам звонят, а врачи, вы врач, врачи отказываются наших детей там обслуживать. То есть они были в ярости, они реально боятся. И вот это мы тогда увидели, вот в этот момент. Дякую, вялікі спадарня Вольга. Тацяна, вы штодня працуеце з такімі выпадкамі, вы адвакатка, вы абараняеце людзей. Ну, мы все ведаем, што Іван Іванович Іванов дае паказанні чалавеку балаклаве, мы все ведаем, што суды таксама, напэўна, вырашаныя яшчэ да таго, як яны пачаліся. І все, што б вы маглі параіць з юрыдычнага пункту гледжання, як можна абараніцца, што трэба зрабіць, загадзя заключыць дамову з адвакатам, нешта падрыхтаваць, як паводзіць сябе, як даваць паказанні, што можа дапамагчы? Насамрэч усё залежыць ад таго, якая канкрэтная сітуацыя. То бок усё залежыць ад пэўных абставінаў. Недзе у мяне былі кліенткі, якія проста прымушалі выдаваць ім копіі ўсіх патрэбных дакументаў, прымушалі супрацоўнікаў міліцыі правільна запаўняць усе дакументы. Недзе людзі не рызыкуюць такое рабіць. Што тычыцца менавіта нейкіх агульных парадаў, то, канешне, калі ёсць магчымасць, лепш заключыць дамову з адвакатам, каб у нейкай нестандартнай сітуацыі можна было адразу патрабаваць таго, каб выклікалі менавіта вашых адваката. У тым выпадку, калі, напрыклад, ідзе працэс, можна прасіць зноў-такі, каб выклікалі абаронцу. Што менавіта тычыцца, той, што важна, мне падаецца, той, што абавязкова трэба думаць не толькі пра сябе, трэба думаць, канешне, о тых, хто ад вас залежыць. То бок, калі ёсць нейкія дзеці, ці то, можа быць, людзі сталага ўзросту, трэба, як мне падаецца, быць увесь час на сувязі са сваімі блізкімі, каб яны ведалі, дзе вы, што з вамі адбываецца, і каб яны ведалі, што можна зрабіць з тымі, хто ад вас залежыць, калі з вамі нешта здарыцца.
Што тычыцца менавіта паводзінам у РУС, у судзе, то зноў-такі тут можна казаць толькі пра агульныя нейкія рэчы, калі мы не кажам пра канкрэтную сітуацыю. То бок абавязкова трэба чытаць, што вам даюць падпісваць. Калі ёсць магчымасць запісаць нейкія свае заўвагі, калі, напрыклад, супрацоўнік РУС не поўнасцю адлюстраваў тое, што вы тыя тлумачэнні, якія выдавалі. Можна просто напісаць, што ёсць яшчэ нейкія пэўныя моманты, якія не адзначаныя ў пратаколе вашага пытання. Калі ёсць нейкія доказы таго, што вы нічога не здзяйснялі, ні ў якім, напрыклад, мерапрыемстве не ўдзельнічалі, зноў-такі можна прасіць апытаць сведак, хадайнічаць аб тым, каб патрабавалі відэазапісы, напрыклад, калі вы ведаеце, што там ёсць нейкія відэазапісы, камеры відэаназірання на якіх-небудзь аб'ектах. То бок трэба, гэта, напэўна, асноўныя, гэта такія агульныя моманты, што ўжо тычыцца канкрэтных парадаў, то зноў-такі гэта ўсё залежыць ад канкрэтнай сітуацыі. Хтосьці прызнае, напрыклад, віну і кажа, што так, прызнаю, сапраўды там недзе ўдзельнічалі, больш не буду. Гэта права чалавека браць такую пазіцыю. Хтосьці кажа, што не, мяне там не было, і гэта могуць пацвердзіць такія-то, такія-то сведкі, такія-то доказы, такія-то відэазапісы, фотаздымкі і гэтак далей. Хтосьці кажа, што я ўдзельнічаў у масавым мерапрыемстве, таму што я маю права на гэта ў адпаведнасці з Канстытуцыяй і міжнароднымі стандартамі, міжнароднымі дамовамі Рэспублікі Беларусь. То бок, зноў-такі мы вяртаемся да таго моманту, што кожная сітуацыя індывідуальная і ў залежнасці ад сітуацыі трэба ўжо вырашаць, як паводзіць сябе. Дзякую вялікі, Тацяна. У нас не так шмат эфірнага часу, так паспрабуем вельмі сцісла і ёміста далей пагаварыць. Я Евгенію хацела запытацца, можа, цынічна будзе маё пытанне гучаць, але якія перавагі маюць жанчыны ў мірным пратэсце, як вы лічыце? Слушайте, если честно, раньше я думала, что женщины не так прям бьют, избивают, и у женщин как бы есть на это преимущество. Но, если честно, сейчас, ознакомившись, сколько СОПа сейчас ходит по женщинам, и насколько женщины оказываются в какой-то ловушке, и побывавши вот там, в изоляторе, я могу сказать, что женщины также страдают. Да, мужчин берут как бы больше, но и мужчин больше выходит на акции протеста, потому что женщина все-таки боится, особенно когда она мама там, маленьких детей. То есть мне кажется, что все равно женщины более уязвимы в том плане, чтобы выйти там выразить свой протест, потому что они прекрасно понимают, что такое СОП и что такое детский приют. Ну, например, мне в РУВД грозили детским приютом и грозили, что приедут. Поэтому, знаете, я сейчас все-таки такого мнения, что мы все одинаково страдаем, и мы все одинаково от этого всего попадаем под каток репрессий. Поэтому мне как-то, если честно, не хочется сравнивать, кто больше, кто меньше. Поэтому, мне кажется, сейчас уже репрессии настолько большие, что нельзя говорить про то, что кто-то страдает больше, а кто-то страдает меньше. На всех находится какая-то ахиллесова пята. Как-то так. Так, безумоўна. Ілона, я шмат аповедаў з пастарункаў, з турмаў чытаю, слухаю, і там практычна все людзі з вышэйшай адукацыі, эліта Беларусі знаходзіцца. Все гавораць пра такую атмасферу сястрынства, братэрства, якая там ёсць. Ці вы адчулі гэта? Так, мне пашанцавала, я думаю, як і многім іншым. Вось маі сяброўкі, сукамерніцы. Вось, гэта был магістр гістарычных навук, лекар, настаўніцы, дырэктарка рэстарану. Вось, і так, все стараюцца падтрымліваць, калі каму нешта патрэбна, таблеткі, салфеткі, гігіенічныя іншыя сродкі, падтрымліваюць, калі пачынаюць хвалявацца пра сям'ю, як гэта будзе, як яны там. Гэта каласальная падтрымка людзей, которых ты бачыш упершыню,
і я ніколі не думала, што такое магчыма. Да, беларусы змяніліся, я гэта бачу. І адна з маіх сябровак, которая выйшла з Жодзіна, яна апавяла такую свае пачуцці ад гэтага, што там ты находзішся ў такім месцы, так, але там столькі падтрымкі, столькі сяброўства, столькі салідарнасці, столькі любві, кожны хоча падтрымаць цябе, каб лепш тебе было. І калі яна выйшла, гэта быў той дзень, калі пагіб Раман, і яе таксама гэта вельмі суперажывала, і яна сказала, што здесь дома яна не адчувае сябе так, як там, дзе былі людзі, якія маглі падтрымаць. Там іншая атмасфера, сяброўства, падтрымкі, салідарнасці. Дзякуй вялікі. Суперажыванне – это ключавое слово цяпер для многіх беларусаў. Я як журналіст маю быць бесстаронні у сваёй працы, у той перадачы, якую мы зараз праводзім, але таксама псіхалагічна навіна пра арышт маёй калегі Юлі Коцкай. Таксама яна моцна на мяне эмацыйна паўплывала, магчыма, это і цяпер падчас размовы адчуваецца. Вольга, маё пытанне да вас як да прафесіянала, які парады вы далі б і тым, хто можа трапіць за кратамі, хто там, хто выходзіць, і тым, хто все гэта саперажывае ўвесь час. Это вялікая колькасць людзей. Што б вы параілі? Это слово сопереживание, оно, наверное, центральное, да, ничто так не поддерживает нас, как сопереживание. Когда мы с мужем вышли оттуда, нас не было 10 часов на свободе, его коллеги, его друзья написали везде об этом, что актер театра имени Горького арестован, и про это даже на «Эхо в Москвы» прозвучало за это время. Вот эта актерская солидарность, она тоже здесь себя проявила. И там те, кто вот был с нами, в РУВД, мы потом даже общались, созванивались, это были абсолютно новые люди, которых мы увидели первый раз, но находили телефоны, то есть невероятным образом потом даже какая-то поддержка друг друга поступала от тех, кто был вместе, Но я работаю с людьми, которые пострадали до того, как я сама попала. Ко мне обращались люди, я работала бесплатно, естественно, с такими людьми, которые пострадали. И я им говорила о том, что да, вы пострадали, но мы сейчас должны сохранять максимально такой взгляд в будущее позитивный. Почему? Потому что мы Родине нужны надолго, в такой серьезной перспективе. Мы должны стратегически быть готовы бороться долго. То есть, чтобы не сдулись мы сейчас. Мы сейчас друг друга поддержим. Сейчас очень много пострадавших, сейчас есть погибшие. Но все равно нужно смотреть проактивно, да, то есть чем мы активнее, чем мы больше людей поддерживаем, да, и принимаем поддержку других людей, тем лучше мы из этого выйдем, потому что если человек остается в состоянии жертвы, в эмоциях жертвы, он будет самым травмированным. А когда мы друг друга поддерживаем и думаем о том, как мы хотим жить в другой стране, мы хотим жить вот с такими людьми, с которыми мы были рядом, вот девочки в тюрьме, да, вот это настоящие белорусы. То есть вот мое самое сильное переживание было, самый счастливый день, это был день 16 августа, да, вот это вот первый большой марш. Я поняла, что самые лучшие люди, вот с которыми я хочу быть рядом, и поэтому я никуда не уеду в другую страну, я хочу с ними жить, с этими людьми. Я хочу жить среди таких людей. Понимаете, вот эти, наверное, вот эти переживания, это та опора, вот эта солидарность, поддержка, самый сильный наш ресурс. Поэтому вот эта вот проактивность, участие, хотя бы маленькое, хотя бы скромное, оно делает нас теми, кто влияет на то, что происходит в стране. И сейчас, несмотря на то, что вот это насилие возрастает, и репрессий все больше и больше, и давление, значит, мы будем бороться по-другому. Но мы будем бороться. Дзякуй вялікі. Гэта была перадача «Толькі жанчыны», яе удзельніцы, псіхолог, псіхатэрапеўтка Вольга Андрэева, журналістка Евгения Доўгая, адвакатка Тацяна Лішанкова, спадарня Ілона і я, Ганна Соус. Дзякуй вам вялікі.
Всяго Дзякую. найлепшага. Да пабачэння. Да побачення. До побачення. Да пабачэння.